Дхаммапада. Раздзел 7. Архат. Хто шлях скончыў, хто без смутку, хто ва ўсім аслабаніўся, ад усіх пазбыўся путаў, той не ведае пакуты. Хто ўсвядоміў, той сыходзіць, не спакусіцца прытулкам. Быццам сажалку той лебедзь пакідае ўсе прыстанкі. Хто майна не назапашваў, меру ў ежы разумее, хто ў пустым і без прыкметаў свеце вольнасці існуе, гэткіх, як у небе птушак, цяжка вызначыць кірунак. Хто свае заганы знішчыў, хто не квапіцца на ежу, хто ў пустым і без прыкметаў свеце вольнасці існуе, гэткіх, як у небе птушак, цяжка вызначыць кірунак. Тым, чые пачуцці ўтаймаваныя, быццам коні, стрыманыя фурманам, хто заган пазбыўся і фанабэрыі, нават і багі зайздросцяць гэтакім. Як сама зямля неразбуральны, пэўны, быццам індраў слуп, цнатлівы, быццам тое возера празрысты, нараджацца больш ужо не будзе. У яго спакойны розум, мір у словах, мір у дзеях, мірам, веданнем сапраўдным дасягнуў ён вызвалення. Кармы збаўлены, відушчы, уніклы з кола нараджэнняў незваротна, без жаданняў, чалавек праўдзіва ўзнёслы. Хай у вёсцы, хай у лесе, у лагчыне, на пагорку, дзе б не пасяліўся варты, там чароўная мясціна. Шчасныя лясы, бо шчасця не шукаюць там натоўпы. Хто без жарсцяў, будзе шчасны там, дзе асалод не прагнуць.